Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 17 мая. Мы віншуем вас сусветным днём тэлекамунікацый. Сёння мы раскажам пра праграму міжнароднага форуму даследчыкаў беларускай казкі, завітаем на маскоўскі фестываль кветак пад адкрытым небам, агучым цікавыя праекты тэлеканала Беларусь-3, пазнаёмімся з кінапрэм'ерамі гэтага тыдню і даведаемся пра адметнасці юбілейнага фестывалю тэатраў лялек, што заўтра стартуе ў Мінску. Падаць заявку на ўдзел у рэспубліканскім конкурсе сцэнарыяў ігравых фільмаў «Мая Беларусь» можна до 28 мая. Ён з'яўляецца адкрытым і праводзіцца па намінацыях «Беларускія спартсмены» і экранізацыя твораў сучаснай беларускай літаратуры 21 стагоддзя. У кожнай намінацыі мяркуецца назваць па 3 пераможцы. Да ўдзелу дапускаюцца аўтары сцэнарыяў паўнаметражных фільмаў у гульнявой форме, грамадзяне Рэспублікі Беларусь, а таксама замежныя грамадзяне і асобы без грамадзянства, якія пастаянна пражываюць на тэрыторыі краіны. Далей звернем увагу на самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня. На вялікія экраны выходзяць адразу дзве гучныя і правакацыйныя прэм'еры, але пра ўсё па парадку. Па-першае, у пракаце з'явілася стужка са слоганам «Рабяты, я вярнулася» і страннай назвай «Кончаная». Цікава адзначыць, як англійскае слова «тэрмінал», якое перакладаецца як «канчатковы» у вышэйшай ступені ці проста «асоба на краі», трансфармавалася амаль у лаянку. Гэтую логіку зразумець цяжка, таму пяройдзем да сюжэту. У цэнтры гісторыі фатальная асоба Эні, якая паўстае ў розных амплуа. Яна вядзе складаную гульню з некалькімі мужчынамі, якіх на першы погляд нішто не звязвае. Зводзячы іх адзін з адным, яна праследуе сваю жорсткую мэту. Рэжысёр і сцэнарыст Вон Стайн на галоўнай ролі выбраў Марго Робін, Саймона Пега, Декстера Флетчера і Майка Майерса. Асноўныя здымкі фільма праходзілі ў Будапешце. Для Вон Стайна гэта карціна – дэбют у поўнаметражнай рэжысуры. Разам з тым у кінатэатрах стартуе доўгачаканая другая частка «Дэдпула» Дэвіда Літча. Непаўторна балбатлівы найміт вярнуўся, яшчэ больш маштабны і яшчэ больш разбуральны, чым раней. Калі ў яго жыццё ўрываецца суперсалдат з забойнай місіяй, Дэдпул вымушаны задумацца пра сяброўства, сям'ю і пра тое, што на самой справе значыць быць героем. Рэжысёр першай частцы фільма Тім Міллер адмовіўся здымаць працяг з-за творчых рознагалоссяў з Райанам Рэйнолдсам, які выконвае галоўную роль. Услед за Міллерам праект пакінуў кампазітар Джанкін XL. Яго месца заняў Тайлер Бейтс. Асноўныя здымкі праходзілі ў Ванкуверы, падчас якіх здарылася трагедыя. Загінула жанчына-каскадзёр Джоі Харрис. Яна падмяняла Зазі Біц у ролі Даміно і ўрэзалася ў адзін з хмарачосаў. Сама стужка актыўна набірае лайкі ад кінакрытыкаў, якія трапілі на зачыненыя паказы. Нават Хью Джэкман запісаўся ў новаспечаныя прыхільнікі другога Дэдпула. І ў працяг тэмы кіно. Да 9 верасня адкрыты прыём заявак на ўдзел у юбілейным 25-м мінскім міжнародным кінафестывалі «Лістапад», які пройдзе з 2 па 9 лістапада ў беларускай сталіцы. Іх можна падаць у 6 конкурсных праграм – ігравога кіно, маладосць на маршы, дакументальнага кіно, нацыянальных кінашкол, фільмаў для дзіцячай юнацкай аўдыторыі «Лістападзік» і нацыянальны конкурс. Да ўдзелу дапускаюцца паўнаметражныя карціны, створаныя за апошнія 1,5 года. Кароткаметражныя стужкі могуць браць удзел толькі ў нацыянальным конкурсе і конкурсе нацыянальных кінашкол. Сёння ў Мінску распачынаецца міжнародны форум даследчыкаў беларускай казкі, які ладзіць Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Акадэміі навук. У межах мерапрыемства пройдзе навуковая канферэнцыя «Народная казкавая проза ў еўрапейскай прасторы», архаічная традыцыя супраць сучаснай інтэрпрэтацыі, адкрыты круглы стол на тэму «Сучасная літаратурная казка» паміж выдумкай і праўдай. Да таго ж адбудуцца паказы беларускіх анімацыйных фільмаў казак, аўдыоэкспазіцыя з калекцыі фальклорных запісаў і іншыя мерапрыемствы. Праект «Мастак і горад», які ўжо 7 гадоў радуе мінчан і гасцей сталіцы выставамі рэпрадукцыі лепшых майстроў, сёння зноў стартуе на плошчы Якуба Коласа ў Мінску. Сёлета выстава пад адкрытым небам прысвечана творчасці Георгія Скрыпнічэнкі. Ён адным з першых у беларускім мастацтве звярнуўся да напрамку сюррэалізм. У сваіх творах беларускі Сальвадор Далі спалучаў несумяшчальнае, гуляў з парадаксальнымі формамі і наўмысна парушаў прапорцыі. Выстава будзе адкрыта для жыхароў і гасцей горада Мінска да пачатку восені, а з 20 верасня пераедзе ў Віцебск. На бягучым тыдні да міжнароднага дня музеяў у эфіры «Беларусь-3» унікальны праект «Анталогія музеяў Беларусі». Заўтра прапануем вам здзейсніць віртуальнае падарожжа па экспазіцыйных залах музея беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах.
Адчуць багацце і каштоўнасць сваёй культуры, пазнаёміцца з найбольш распаўсюджанымі відамі беларускага прыкладнога мастацтва, ткацтвам, керамікай, саломапляценнем і разьбой па дрэве можна заўтра ў праграме «Музей Беларусі» ў 10 гадзін на Беларусь-3. Гэта своеасаблівы парад рэчаў, якія звычайна ўносілі ў хату маладых у дзень вяселля. Адкрытае рэгіянальнае свята народнай творчасці «Августоўскі канал запрашае сяброў» пройдзе 26 мая на шлюзе Дамброўка. Пачнецца мерапрыемства касцюміраваным тэатралізаваным шэсцем удзельнікаў калектываў аматарскай творчасці клубных устаноў Гродзенскага раёна. На асобнай пляцоўцы размесцяцца падворкі клубных устаноў «Вандроўка ў мінулае», дзе будуць прадстаўлены выставы вырабаў народных умельцаў, а таксама паказаны абрады, легенды і паданні, характэрныя для кожнага кутка рэгіёна. У Вялікім тэатры Беларусі заўтра аматараў класікі зацікавіць вечар 3 міні-спектакляў. У выкананні беларускіх артыстаў гледачы ўбачаць шэдэўры Іржы Кіліяна, балеты «Маленькая смерць» і 6 танцаў на музыку Вольфа Амадея Моцарта і санеты паводле Шекспіра на музыку брытанскіх кампазітараў Пітера Уорлака і Ральфа Воэна Вільямса у пастаноўцы Александры Ціхаміравай. Рэспубліканскі тэатр юнага гледача заўтра прадставіць публіцы, напэўна, самы актуальны спектакль для сучаснай моладзі «Тэдзі», які завуць і сцэнічнай інсталяцыяй кіберпанка і навуковай фантастыкай для падлеткаў. П'еса расійскага драматурга Александра Хромова ўвасоблена на айчыннай сцэне рэжысёрам Ягорам Лёгкіным і распавядае пра вельмі распаўсюджаны сёння сыход ад рэальнасці ў віртуальны свет. Спектакль паказвае, што адбываецца з чалавекам, калі ён пачынае жыць у сваім камп'ютарным свеце. Імя гэтага славутага музыканта добра вядомае не толькі ў нашай краіне, але і далёка за яе межамі. Заўтра, да дня нараджэння мастацкага кіраўніка і галоўнага дырыжора Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра імя Жыновіча, народнага артыста Міхаіла Казінца, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў праграму «Камертон». Дарэчы, сёлета маэстр адзначае 80-гадовы юбілей. Пра выпрабаванні лёсу Міхаіл Казінец раскажа заўтра ў 13 гадзін 35 хвілін. Адразу пасля праграмы ў эфіры «Беларусь-3» глядзіце гала-канцэрт «Аркестр тваёй краіны», прысвечаны 85-годдзю Нацыянальнага акадэмічнага народнага аркестра Рэспублікі Беларусь імя Іосіфа Жыновіча. Аркестр праехаў многія куткі сусвету, дзе людзі праз гучанне цымбал і музыку знаёміліся. Сёлета спаўняецца 145 гадоў з дня нараджэння рускага піяніста Сергея Рахманінава. Пачуць творы кампазітара, які стаў сімвалам акадэмічнай музыкі 20-го стагоддзя, можна заўтра на канцэрце ў Гродзенскім музычным каледжы. У праграме прагучаць прэлюды, элегіі, п'есы фантазіі для фартэпіяна, а таксама спецыяльна перакладзеная віяланчэльная саната «Анданте» у выкананні прадстаўнікоў беларускай фартэпіяннай школы ў свеце, піяністаў Кірыла Кедука і Андрэя Паначэўнага. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Маскве праходзіць фестываль кветак пад адкрытым небам. У батанічным садзе ў цэнтры горада квітнеюць мільёны першацветаў. Мядовы водар разносіцца па ўсім аптэкарскім агародзе. Крокусы, пралескі, чубаткі, анемоны. Такой карціны не сустрэнеш больш нідзе ў Маскве і Маскоўскай вобласці. Дыванамі першацветаў пакрытыя ўсе паляны батанічнага саду. Супрацоўнікі ўстановы прывезлі сюды кветкі з экспедыцый на Каўказ, Урал, у Сібір, Карпаты, Крым і Альпы. Весь цикл их цветения и жизни вообще занимает где-то месяц. То есть 11 месяцев в году они спят в клубеньке или луковичке, где-нибудь там в 10 сантиметрах под поверхностью почвы. Поэтому они называются эфемероиды от слова «эфемерный», краткий. Но как только сходит снег, они вылезают, вот так вот быстро-быстро развиваются, цветут. Цеплолюбівым раслінам у батанічным садзе утульна. Тэмпература паветра тут на 2 градусы вышэй, чым у астатніх частках Масквы. Чмялі прагна збіраюць першы пылок, пагрэцца ў промнях вясновага сонца, выходзяць чырвоныя качкі і мясцовыя кошкі. Вясновы фестываль кветак працягнецца да пачатку чэрвеня. Брадвейскі рок-мюзікл «Недалёка ад нормы», пастаўлены па ліцэнзіі тэатрам «Тэрыторыя мюзікла», рэдкі для беларускай музычнай сцэны прыклад незабаўляльнага спектакля. Гэта пастаноўка не проста пра жыццё жанчыны, якая пакутуе ад біяпалярнага засмучэння і ўплыва яе хваробы на блізкіх, але і таксама пра трагічныя наступствы і нежаданне прымаць рэальнасць з яе праблемамі. Спектакль, увасоблены Анастасіяй Грыненка, можна ўбачыць заўтра. На сцэне гомельскага гарадскога маладзёжнага тэатра заўтра адбудзецца прэм'ера спектакля «Эдып» паводле трагедыі Сафокла.
Нароўні з Эсхілам і Еўрыпідам Сафокл уваходзіць у найвялікшую трыяду грэчаскіх аўтараў антычнасці. Ён аўтар больш за 100 п'ес, 7 з якіх дайшлі да нашага часу. Цар Эдып – адна з іх. Ва ўсіх яго п'есах увагу гледачоў прыцягвае не шарада падзей, а душэўныя станы персанажаў. Галоўнай ідэяй Эдыпа з'яўляецца момант унутранага жыцця галоўнага героя. Гэта выяўленне злачынстваў, здзейсненых ім раней. Увасобіў пастаноўку на гомельскай сцэне рэжысёр Юры Дзівакоў. Прэм'ерны спектакль «Камедыя палажэнняў вось такое тра-ля-ля» паводле п'есы італьянскага драматурга Эдуарда де Філіпа «Чалавек і джентльмен» заўтра будзе прадстаўлена ў абласным тэатры драмы і камедыі імя Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча ў Бабруйску. Гэта гісторыя заблытаных любоўных і грашовых адносін менеджэра правінцыйнага тэатра і замужняй цяжарнай жанчыны з курортнага гарадка. Героі пастаноўкі ўвесь час трапляюць у недарэчныя сітуацыі, з нагоды якіх толькі можна сказаць «вось такое тра-ля-ля». Рэжысёрам пастаноўкі выступае Наталля Кашпур. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь разгарнулася выстава «Кітайскі жывапіс ідэй» з Нацыянальнага мастацкага музея Кітая. Дадзены праект з'яўляецца адказам на выставу шэдэўраў нашай калекцыі, якая была прадстаўлена ў Пекіне ў мінулым годзе. У экспазіцыі аб'яднаны 22 творы жывапісу, графікі і скульптуры, якія дэманструюць беларускай публіцы вынікі складанага дыялогу паміж традыцыйным і сучасным мастацтвам Кітая 20-го стагоддзя. Выстава працуе да 26 чэрвеня. І яшчэ заўтра ў Мінску распачынаецца юбілейны 10-й міжнародны фестываль тэатраў лялек. Традыцыйна арганізатары фармуюць праграму так, каб у гледачоў была магчымасць убачыць не толькі новыя і ўжо высокаадзначаныя спецыялістамі спектаклі, але і ў поўнай меры адчуць усю жанравую разнастайнасць сучаснага тэатра лялек. Пра пастаноўкі сёлетняй праграмы ў нашай наступнай размове. Евгений Викторович, приветствуем вас и поздравляем с юбилейным 10-м международным фестивалем театров кукол. Я сказала поздравляем, а ведь организационные трудности, связанные с подготовкой форума, наверняка далеки от праздника. Но зато радует результат после фестиваля. С одной стороны, как-то трудно это все проходит. А с другой стороны, когда фестиваль заканчивается, какое-то такое внутри опустошение наступает. А что в свое время послужило поводом для рождения фестиваля? В 60-х годах был фестиваль театров кукол Прибалтики и Белоруссии. Наверное, был до 80-х годов. Со временем он ушел, и мы, чтобы не терять фестивальный огонек, попытались несколько лет делать фестивали у нас в Белоруссии. У нас в каждом областном театре есть театр кукол. Поэтому мы какое-то время проводили тоже такие фестивали в Гродно, в Могилеве, в Бресте, в Гомеле, в Витебске и в Минске. И в 90-м году мы решили, пусть к нам сюда приезжают все. К нам за это время приехало порядка 60 театров из разных стран. Начиная от Америки, французские театры к нам приезжают почти что каждый фестиваль. Почти что со всей Европы театры были. В подготовке фестиваля сложнее организационная или же творческая сторона? Я бы не делил и организационную часть, и творческую. Конечно же, найти какие-то спектакли и договориться о том, чтобы сюда их привезти, это очень сложное дело. Так же, как и добыть финансы на фестиваль и делать какую-то организационную работу. Но все-таки я бы на первое место поставил творчество. Потому что хотелось бы чем-то удивить. Поскольку в нашей стране и в бывшем СССР утвердилось такое мнение, что театр кукол 3 лет, а в мире театр кукол в основном для взрослых. И в основном все западные театры, которые к нам приезжают на этот фестиваль, везут взрослую программу, за исключением израильского театра, который покажет детский спектакль. Наши театры тоже все везут взрослые спектакли, за исключением Витебского театра «Лялька», который везет детский спектакль. Каким вам видится форум в развитии? На ваш взгляд, нуждается он в переменах? Мне кажется, что надо развивать то, что есть. Мы себя еще не исчерпали совершенно. Что у нас очень сильная в этом году белорусская программа.
В театрах уже поняли, что, посмотрев спектакль, допустим, для взрослых, хочется показать что-то детям своим. Евгений Викторович, спасибо вам и до встречи на юбилейном фестивале кукол. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.